Кожная вялікая гісторыя, якой бы доўгай і заблытанай яна не была, мае пачатак. Кожная вялікая гульнявая серыя з безлічу адданых аматараў таксама калісьці пачыналася з адной маленькай ідэі, што ў галаве апантанага сваёй працай чалавека можа раздзьмуцца ў полымя. Elden Ring – найлепшая гульня 2022 года ад японскага распрацоўшчыка From Software і асабіста Хідэтакі Міядзакі. Нараўне з вядомым Хідеа Кадзіма, пра якога мы гаварылі некалькі відэа таму, Хідэтака таксама лічыцца майстрам сваёй працы, што стварае па меркаванню шматлікіх геймераў і журналістаў проста выдатныя творы. Elden Ring не апошняя яго з калегамі праца, у 23-м выйшаў працяг старой іх серыі, ажно 6-я частка Armored Core пра любімых японцамі гіганцкіх баявых роботаў. А вось кальцо Элдана з'яўляецца пакуль што апошняй у чарадзе гульняў, што маюць чароўны для вуха адных і незразумелы для іншых ці то асобны паджанр, ці стылістычная канцэпцыя Souls-like. І пакуль розныя распрацоўшчыкі ў пагоні за прызнаннем могуць ствараць толькі прынцаў паўкровак, што намагаюцца быць падобнымі да арыгінала, толькі тыя, што былі сабраныя недзе ў глыбокіх майстэрнях From Software, іх бацькам і доктарам Франкенштейнам Міядзакі з'яўляюцца членамі адной сапраўднай крывавай сям'і. Бязлітасна жорсткай, смяротна прывабнай і д'ябальскі простай у сваёй складанасці. Demon's Souls, Dark Souls, Bloodborne, Sekiro – гульні як шлях, у якім няма мэты, а толькі дарога. Дарога бясконцых смерцяў, босаў, перараджэнняў і немінучых пры упартасці перамог, як бы складана не падавалася. Давайте разбяромся, адкуль жа бярэ пачатак гісторыя гульняў, з якімі параўноўваюць усё, што хоць крыху складана. Як цёмная фэнтэзі, што прымушае геймера пакутаваць і ад злосці біць клавіатуры і геймпады аб сцены, можа быць такім папулярным? Які шлях прайшла та самая маленькая ідэя ў галаве аўтара, каб перарасці ў полымя і стварыць Elden Ring? У Міядзакі, у адрозненне ад большасці біяграфічных гісторый і іншых вядомых распрацоўшчыкаў, не было яшчэ з дзяцінства мары захапіць гульнявы свет. Таму прыйшоў у геймдэў на пасаду распрацоўшчыка ў існуючую ўжо з 86-го года From Software даволі позна, у 2004-м у 29 гадоў. І пачынаў свой шлях з працы над згаданымі раней Armored Core, але наступныя 3 часткі серыі так і не атрымалі чаканага поспеху. Прычым, што дзве часткі якраз рабіліся ўжо пад кіраўніцтвам Хідэтакі. Наступным яму як геймдызайнеру перадалі нейкі незразумелы на стадыі канцэпту і агульнага творчага хаосу праект цёмнага фэнтэзі, нават без працоўнага прататыпу, што боўтаецца па студыі з таксама 2004-га. Тое, што па выніках выйшла ў свет у 2009-м як вядомая першая сям'і Demon's Souls, на той момант не была і блізка падобна да яе. Геймдызайнер з ахвотай і энтузіязмам узяўся за гульню, спадзяючыся, што тут у яго атрымаецца прымяніць і багатую фантазію, якая буяла ў яго з дзяцінства, і адукацыю сацыёлага. Тое, што сабраў Хідэтака амаль што з нуля і выпусціў у свет у першыя часы пасля рэлізу, не выклікала нават і надзеі на поспех. Геймеры на гульнявых выставах адыходзілі ад стэндаў ужо на моманце стварэння персанажа, а агульныя продажы ў Японіі за тыдзень складалі ўсяго каля 30 000 асобнікаў. Але, як і ў шматлікіх чароўных гісторыях поспеху, здараецца вось гэта але. Уявіце сабе сябе, які бярэ ў нулявых чарговую ноунейм РПГ з нейкім рыцарам на вокладцы і дэманамі ў назве. Зразумела, чакаецца чарговая фэнтэзійная гісторыя барацьбы добра са злом, пэўна, нейкімі вагнедышнымі цмокамі, злымі чараўнікамі і ратаваннем усяго свету аголам і якой прынцэсы як дадатак. Але вас сустракае амаль што поўная адсутнасць тлумачэння сюжэта, калевай інфармацыі, аб якім вы атрымліваеце праз літаральна пару радкоў дыялогаў ад вельмі рэдкіх NPC. Монстры, што могуць забіць вас адным-двума ударамі і адправіць перапраходзіць лакацыю амаль ад пачатку, страціўшы цяжка здабыты досвед. Цалкам змрочнае асяроддзе без пробліскаў якой фэнтэзійнай казачнасці і амаль што надзеі на добры вынік усяго, што адбываецца. Зразумела, што скрозь настолькі нечакана незвычайны геймплей прайшлі далёка не ўсе
усе і не ўсе здолелі дабрацца да таго моманту, калі хоць нешта робіцца зразумелым. І вось гэтыя, хто ацаніў сапраўдную глыбіню створанай гісторыі, багатай ролевай сістэмы і пачуццё пераадолення складаных босаў, пачалі расказваць пра яе ўсім. Што перад намі не тыповая бадзялка, а нешта новае. Ужо праз 2 месяцы на хвале чутак колькасць прададзеных копій пераступіла за 100 000, а заходнія выдавецтвы рэзка кінуліся за правам выдаць гульню ў ЗША, дзе за 2 месяцы прадалі ўжо 250 000. Сама Demon's Souls не была цалкам чымсьці новым для фромаў, бо ў іх існавала старая серыя гульняў King's Field, таксама нешта складана цёмна-фэнтэзійнае ад першай асобы. Ды і ў свеце існавалі іншыя праекты ад іншых распрацоўшчыкаў, што ўжо пачалі распальваць вогнішча соусаў тыпу хардкорны Severance Blade of Darkness на пачатку нулявых. І вось новая гульня па логіцы павінна была быць нечым адрозным ад King's Field, але ніхто нічога не мог прыдумаць канкрэтнага, пакуль за працу не ўзяўся Хідэтака Міядзакі. Ён хацеў дасягнуць узроўню складанасці, пры якім вы ўсё ж здолееце перамагчы, але не адразу і не з першай спробы. Бо лічыў, што гульні пачалі адыходзіць ад прынцыпаў геймплейнасці ў бок кіно, што актуальна дагэтуль, і таму хацеў стварыць чысты, нацягнуты як нерв гульца геймплей. Вы паміраеце раз за разам, але ў выніку, калі не здаяцеся, калі хоць крыху вучыцеся на сваіх памылках, дык пераможаце. Але нічога не павінна давацца лёгка. Усё гэта разам з разнастайнасцю паляпшэння персанажа, шматлікіх білдоў, прапрацаваным сюжэтам стварыла задачу журналістам, да якога жанру ўсё прыпісаць, і абзывалі проста экшн-РПГ, не ведаючы яшчэ, што перад імі першая з будучай чарады сусветна знакамітых гульняў пад жанру Souls-like. Dark Souls. Назва іншая, канцэпцыя тая жа. Пасля развітання з Sony праз не самыя вялікія продажы, у якой засталіся правы на дэмана, фромам прыйшлося прыдумаць нешта новае для працягу сваіх дзіўных на той час гульняў пад крылом ужо бандай Namco. І не выдумляючы доўга змянілі на цёмныя душы. Вядома, змяніўся сеттынг, гісторыя, галоўны герой, хаця ўсё навокал было такое жа цёмнае і смяротнае. Праўда, змену сеттынга і гісторыі маглі заўважыць не ўсе, бо, як і раней, было ні халеры незразумела. Магу пацвердзіць, што навічок проста бегаў па калідорах, паміраў і не мог уцяміць за што. Мы нейкі мярцвяк, якога чамусьці абудзілі, а навошта, што тут адбылося, ніхто не збіраўся вам распавядаць. І большасць з нас, канешне, вывучала лор гульні, то бок сусвет і яго гісторыю не толькі гэтай часткі, але ў прынцыпе большасці праектаў From Software у YouTube. Са зменай сеттынгу прыйшлі геймплейны, але зноў жа не нейкія радыкальныя, нават у бок спрашчэння. З'явіліся тыя самыя адметныя рысы жанру, тыпу вогнішча, захоўвання, параскіданыя па карце, і цяпер не трэба праходзіць лакацыі амаль ад пачатку. У Soulsborne іх будуць замяняць і ліхтары, і ідалы, і што толькі не прыдумае фантазія распрацоўшчыка, але ж выконвае яно звычайна адну і тую жа мэту. Таксама дадалі эстусы, абмежаваныя ў колькасці слоечкі здароўя, у іншых частках яшчэ і маны. Прыбралі адметныя ў Demon's Souls тэндэнцыі, па сутнасці гульнявая рэпутацыя, калі рабілі нешта кепскае, дык ворагі білі мацней. Але што дакладна вылучыла і першую частку, і ў прынцыпе наступныя 2 цёмныя душы, гэта атмасфера. Сцэнарысты і дызайнеры ўжо разышліся на поўную. Неймаверныя істоты, боскія разборкі, праблематыка сусветнага маштабу і існавання жыцця і яго перараджэння. Усё гэта запакавалі ў найцямнейшы непрабудна памерлае асяроддзе. Ці яскрава залатыя шпілі закінутых тысячы гадоў таму замкаў, велічэзных храмаў і сабораў. Любоў Міядзакі да сярэднявечнай еўрапейскай архітэктуры моцна праяўляецца ў гульнях і ў Elden Ring у прыватнасці, пра якую мы пагаворым пазней. Гэта любоў разгарнулася ва ўсю моц на прыкладзе той жа сталіцы пад дрэвам Эрд. Ці, напрыклад, архітэктура горада Анор-Лонда з першай і трэцяй часткі душаў была натхнёна знакамітым Міланскім саборам, а пачатковыя жа сінематыкі наганялі маштабу, эпічнасці таго, што адбываецца, і пасярод гэтай вялікай гісторыі з'яўляемся мы. Амаль усе соусы пачынаюцца аднолькава ці вельмі падобна, нават сцэнічна. Нас абуджае нешта, і мы ідзём выконваць сваю місію.
Мы абзываемся ці то полы, ці то пагаслы, ці яшчэ неяк падобна. Усё, што напаўняе гэты свет, ужо аджывае свой век, развальваецца на вашых вачах, ці кранута смяротнай чумой, ці дагнівае недаедзеным трупам коня недзе на ўзбочыне, калісьці шырокага і гучнага ад галасоў тракту. Рэдкія NPC, якія амаль што і не дзеляцца з вамі карыснай інфармацыяй, толькі вельмі дзіўна часцей за ўсё сябе паводзяць і гавораць вельмі расплывіста. Як і прынята, нічога не тлумачыцца, і даведвацца пра ўсё вы будзеце толькі па крысе, па слаўцу і па нейкіх чутках, ну і па апісаннях прадметаў. Міядзакі гаварыў, што ён не супраць прамалінейнага апавядання, дарэчы, як у тым жа Секіру, аднак аддае перавагу, каб гульцы самі тлумачылі сабе сюжэт. Паколькі яны атрымліваюць, як ён лічыць, больш задавальнення, калі знаходзяць сюжэтныя падказкі ў прадметах або рэпліках пабочных персанажаў. Але трэба адзначыць, што нават калі вы будзеце уважліва ўсё чытаць і ўсіх слухаць, дык усё роўна прапусціце палову сюжэта. І зноў жа шлях ведаў завядзе вас на YouTube. Першы Dark Souls выйшаў у 2011 годзе і паўтарыў на пачатку лёс дэмана. Журналісты сустрэлі нармальна, геймеры не зусім. Але з цягам часу і дзякуючы Ютубу зноў жа пра гульню даведалася шмат людзей, і да 2013 года было прададзена 2 мільёны копій. Ютуб быў забіты відосамі, праз якія сам упершыню даведаўся пра гульню. Гэтыя кароткія і смешныя ролікі з назвай «Дзякуй табе, Dark Souls», дзе людзі выкладвалі нарэзкі таго, як смешна і часцей за ўсё недарэчна яны паміралі. Калі пішу гэты тэкст, зразумела, зайшоў паглядзець парачку з іх і скажу, што пасля нядаўніх 70 гадзін у Elden Ring я без перабольшванняў фізічна адчуваю боль, гледзячы на гэтыя смерці. Складанасць нікуды не падзявалася, нават з улікам з'яўлення вогнішчаў рэспаўна. Прасцей вам ад гэтага не будзе. Філасофія Міядзакі, што складанасць гульні – гэта частка працэсу, які дае гульцам пачуццё задавальнення ад пераадолення велізарных цяжкасцяў. З гэтым немагчыма спрачацца, бо тое самае пачуцце ад перамогі над босам, якога торкаў некалькі гадзін, можа зразумець толькі той, хто пакутваў так жа, як і ты. У гэтым, думаю, ёсць цікавая рэч яднання супольнасці аматараў соусаў, нібыта клуб ананімных пакутнікаў, кожны з якога добра ведае, пра што ці збіраецца, ці прайшоў іншы і чаго гэта яму было варта. Чаго варта маленькае дасягненне ў стым, перамога над проста чарговым, як палічаць іншыя босам. Складанасць памеркавання Хідэтакі стымулюе геймера больш эксперыментаваць з характарыстыкамі персанажаў і зброяй. І што ніводнай секунды, акрамя пары адмысловых месцаў, вы не павінны сябе адчуваць у бяспецы, каб вы гулялі ў гульню, каб не адчувалі прастаты і механічнасці большасць часу. Як гэта бывае ў іншых праектах, дзе вы навучаецеся ці робіцеся мацней, і большасць ворагаў для вас ужо не прадстаўляюць нейкай пагрозы. Тут жа вы недзе зазяваліся, і нават самы просты шкілет можа падлавіць на серыю атак і добра вас парэзаць, ці скінуць у прорву, ці яшчэ што. Усё гэта пасля поспеху першай часткі перакачавала ў другую, якую дагэтуль у большасці лічаць слабейшай з душ. Калі тлумачыць у пару слоў, дык Dark Souls 2 гэта якраз-такі, на мой погляд, Souls-like. То бок гульня цалкам бярэ механікі першай часткі, паўтарае ўсе элементы формулы, але чагосьці не хапае. Напрыклад, таго ж Міядзакі, бо якраз над другой часткай ён не працаваў, бо быў заняты іншымі праектамі, а выступаў толькі ў ролі кансультанта. І мы атрымалі сапраўды добрую гульню, але ж нават усе дробныя змяненні геймплею, напрыклад, тая ж чалавечнасць, змяншэнне ХП пасля смерці было скасавана па выхадзе трэцяй і найзнакаміцейшай часткі. То бок няўдалыя ідэі завярнулі. Але перад ёю Фрому вырашылі асвяжыць жанр, даць новай крыві, выйсці ідэям, канцэптам і ўсяму, што, імаверна, не ўпісалася бы ў дух серыі Dark Souls. Праз гэта быў народжаны адзін з самых цікавых дагэтуль эксклюзіваў для PlayStation і найлепшы па меркаваннях некаторых Souls Bloodborne.
Цалкам перапрацаваны свет вар'яцтва, якое зашкальвала нават у параўнанні з душамі. Віктарыянская эпоха, паўзгніўшыя лавкрафтаўскія стварэнні і страляніна з агнястрэлаў. Лютая варыва з усіх хворых прыдумак, што бадзяліся па галовах распрацоўшчыкаў, знайшло тут сваю рэалізацыю. Сакавіта-мярзотная, адначасова вельмі стылёвая, яна ўразіла геймераў і журналістаў. Тыя з задавальненнем стралялі з мушкетаў і мініганаў, што замянілі тут канцэпцыю парыравання шчытоў, бо ўзбівалі атакі. Раскладвалі пілы ў сякеру, як і іншая зброя, яна тут мае два рэжымы бойкі, цалкам змяняючы стыль баёў. Ды аднаўлялі сваё здароўе, наносячы урон, што ўвогуле робіць геймплей іншым. Хуткасць гульні вырасла, хоць усё яшчэ мела паўабаронны характар, але ж магчымасць адпіць крыві ў ворага за некалькі секунд пасля атрымання урону прымушала геймера ісці ўперад, здзяйсняючы самагубныя атакі. Старыя соусы вельмі павольныя. Зразумела, босы могуць быць рэзкімі, ці ворагі робяць хуткія выпады, але ж агулам усё не суперактыўнае, а персанаж самага шыбкага, што можа, гэта перакаты. І мы часцей чакаем моманту, каб ударыць увесь час, ці то блакуючы, ці то ухіляючыся. Гэта асноўны геймплейны стрыжань. Бо эстусаў мала, босы могуць ваншоціць, то бок забіваць з аднаго удару, і часта ўсё пераўтвараецца ў удару ад бяжы. Вы не зможаце проста заспаміць яго атакамі, бо ў кантакце хутка атрымаеце урон. У Bloodborne дадалі лячылак, ХП можна аднавіць атакамі, і праз гэта вар'яцтва і хуткасць боек павялічылася, але дасягнула патрэбнага мне асабіста ўзроўню толькі ў Sekiro, пра які распавяду далей у відэа. Хардкорныя соусчыкі гавораць, што Bloodborne казуаліў самую ідэю, але ж гэта і дазволіла ёй стаць такой папулярнай, не жорстка паказваючы зубы новым геймерам і прымушаючы алдоў, што прывыклі да адных тэхнік бою, уладкоўвацца пад новыя умовы. То бок экспірыенс атрымалі ўсе. Стылістыка і атмасфера свету нібыта напоўнена істотамі фантазій псіхічна нездаровых людзей. Кроў, вантробы, зубы, кіпцюры, гной і плацэнта. Вось гэтым усім абмазана гульня знізу да гары. Вострыя шпілі вежаў, гатычны холад муроў, туманы над магільнымі плітамі і вось гэта ўсё. Іншыя лічаць яе найлепшай гульнёй From Software і Міядзакі. Але ж трэба адзначыць, што такі рэзкі пераход на зусім новы сеттынг звязаны не толькі з жаданнем зарабіць нешта новае, але і таму, што ідэя-то належыць іншым. Japan Studios першапачаткова нарадзілі канцэпцыю. Наколькі ўплывова яны ўдзельнічалі ў далейшай распрацоўцы, я не магу сказаць, але ў трэйлерах іх абавязкова пазначаюць разам з From Software. Распрацоўка ішла паралельна з Dark Souls 2, таму Bloodborne з'яўляецца адной з прычын, чаму Міядзакі не мог вылучыць шмат часу на другія душы. У 2015-м народжаны крывёю, ці крывародны, ці народжаны ў крыві, выйшаў і атрымаў поўнае прыняцце як крытыкаў, так і геймераў. І дагэтуль застаецца козырам у рукаве Sony, з'яўляючыся эксклюзівам. У 2016 годзе свет убачыла ўжо ўдасканаленая Dark Souls 3, што стала найлепшай з трох частак, прыцягнула да серыі паджанру яшчэ мільёны новых аматараў. З Bloodborne сюды перакачаваў не цалкам, канешне, але паскораны геймплей, босы пачалі больш варушыцца, спадзяючыся не толькі на моцныя, але ўжо і хуткія атакі. Для хардкоршчыкаў, якія наблатыкаліся перакочвацца і змагацца са складанасцямі папярэдніх двух частак, подкинули другие фазы боссаў, калі тыя нягоднікі і так пасля потных боек, забітыя, уставалі з новай палоскай ХП і новымі смяротнымі комба. Трэцяя частка была эпілогам серыі, пасля якой From Software усё ж вырашыла зарабіць нешта новае. У 2019-м, ажно праз 3 гады з апошняга рэлізу выйшла Sekiro Shadow Die Twice. І я, не адкладаючы далёка, скажу, што, на мой погляд, гэта найлепшы Souls, які існуе. Тэматыка ўсходняй Азіі, японшчына і самураі не
не самая прывабная, як падавалася, але ж быў захоплены стылістыкай і гісторыяй, канечне жа ураганным і збалансаваным пры гэтым геймплеем. Гульня, якая вывела душныя душы з застою смяротнай хады з мячом вакол ворага ў танец з катанай. Імгненныя удары, блокі, ляск металу і хуткасць імпэту ветру. Усё такая же складаная з цалкам новым геймплеем. Тыя ж атрыбуты Соулса ў выглядзе ідалаў захоўвання і эстусу з гарбуза засталіся. Але выкінулі поўнасцю класы і характарыстыкі. Цяпер мы вывучаем удары, комба і пасіўкі. У адной руцэ вострая катана, а другая же заменена на шматфункцыянальны пратэз, што можа і агнём шпурляць, і сурыкенамі, і шчытом зрабіцца, калі трэба. Шынобі лётае як угарэлы, а бойкі праз сістэму раўнавагі пераўтварыліся ў сапраўдныя дуэлі. Каб забіць моцнага саперніка, вам трэба ісці ў атаку, а не адсіжвацца ў абароне. Толькі наносячы удары і парыруючы чужыя, можна запоўніць шкалу трываласці ворага і пад канец, збіўшы з ног, нанесці крытычна смяротны удар. І пакуль вы не прымеце гэту новую філасофію кантактнага бою, атакі і парыравання, Секіро будзе вас забіваць. Старыкі з Соулсаў завылі, бо перакаты не дапамагалі з босамі амаль што зусім. Дзякуй распрацоўшчыкам, што яны не сталі рабіць сваю 6-ю гульню такой жа, як і папярэднія 5. Хоць, канешне, у кожнай з іх яны намагаліся дадаваць новае, і той же Bloodborne выглядае адрозна ў параўнанні з 3 часткамі душ, безумоўна, але ўсё яшчэ Souls. У Sekiro трэба было ламаць усе косткі таго, што вы ўмелі ў мінулых фромаўскіх гульнях і вучыцца нанова. Але калі вы адчуеце гэты танец з мячамі, мне падаецца, больш немагчыма гуляць у перакаты і хаду са шчытом. Дзіўна, але свет настолькі перарабілі, што нават гісторыя расказваецца нармальна. NPC не гавораць як кліенты навінак, і ёсць нават соус-аматары тут хай закрыюць свае вушкі, навучанне і тлумачэнне, як і што працуе. Усё гэта ў маляўнічых краявідах сярэднявечнай Японіі, населенай прадстаўнікамі багатай культуры і міфалогіі. Sekiro – добрая спроба зрабіць новае і адрознае, ад амаль што ўжо можна сказаць канвеернага, не губляючы пры гэтым жаданую складанасць. І чакалася, што за Sekiro адкрыецца новы шлях для развіцця Soulsborne'аў, і такім праектам павінен быў стаць Elden Ring. Чаму Elden Ring павінен быў стаць чымсьці новым? Мінімум таму, што сам Міядзакі яшчэ нават перад Sekiro сказаў, што ён сам стаміўся ад Dark Souls. Паспяховыя продажы і адзнакі гульні пра шынобі з катанай павінны былі паказаць мэтру, што эксперыменты могуць быць паспяховымі. Сам Джордж Мартин зноў адклаў пісанне на чарговыя кнігі па льду і полымю, каб далучыцца да Міядзакі ў распрацоўцы сеттынгу новай гульні From Software. З 19 па 22 ішла распрацоўка Elden Ring, якая па выхадзе знесла ўсе ўласныя рэкорды па продажах, захапіла сусветныя чарты і галоўныя гульнявыя ўзнагароды. Такі тандэм Міядзакі і Мартына па логіцы ніяк не мог разлічваць на нешта меншае. Разам яны прыдумалі сусвет, гісторыю пра вялікае кальцо, якое разбілася, кавалачкамі завалодалі розныя нашчадкі уладарыні каралеўства, зразумела, пагрызліся паміж сабой, ды і паставілі ўсё існаванне свету на край. Класіка фэнтэзі. Там ёсць свае сюжэтныя павароты, нечаканыя твісты і каларытныя персанажы. І зразумела, гэта ўсё зноў жа падаецца тымі самымі маленькімі порцыямі. У вялікім свеце гульні цяпер гэтыя дробныя згадванні гісторыі знайсці яшчэ цяжэй. Я калісьці рабіў відэа пра сюжэт кальца Элдана, і тым, канешне, сапсаваў сабе поўнае праходжанне, але нават, напрыклад, ведаючы пра існаванне буйнога персанажа чараўніцы Рэні, з уласным квеставым ланцужком, я нават яе не знайшоў, проста нейкім чынам у сваім праходжанні прайшоў міма. Як разбіраліся людзі, што гулялі ўпершыню, вось дзе задачка. Без заглядвання ў інтэрнэт, мне падаецца, тут усё амаль што невырашальна. Так, гульня не проста вялікая, яна агромністая, як усе Dark Souls разам.
Пачатковая карта падмане вас, нібыта вы бачыце яе край, але калі праз гадзін 50 яна ўсё яшчэ будзе павялічвацца і вы будете адкрываць новыя лакацыі, дык вось дзе дзіва. Каб у гэтым вялікім свеце не сцёрце ногі па калена ў вандроўках, нам, зразумела, далі коніка, на які можна не толькі бегаць, але як той казак махаць шашкай налева і направа. Дык і іншых босаў нават можна заторкаць, гойсаючы туды-сюды на косіку. Як цмокаў біць на сваіх дваіх, я нешта сабе слаба ўяўляю. Ну ці выкарыстоўваць тактыку набегаў, не змагаючыся ні з кім, проста красці з-пад носа тое, што яны там ахоўваюць і хуценька ўцякаць. Вялікая карта разам з вялікім светам нясе зразумелае змяненне ў стрыжань гульні, бо на змену бясконцых амаль што калідораў, пакояў, сцежак і невялікіх пляцовак прыйшлі бясконцыя палі, горы ды лясы. Не, замкі, канешне, кучы замкаў, як ва ўсіх астатніх соусаў, тут, канешне, ёсць і шмат. Сталіца – квінтэсэнцыя той самай любові Міядзакі да еўрапейскай архітэктуры, пра якую гаварыў на пачатку відэа. Залатыя дахі, пампезная раскоша і эпічная веліч, пасярод якой дрэва Эрт. Гэтага ў гульні не адабраць, і яна найпрыгажэйшая з усяго, што яны калісьці рабілі. Стромкія горы, магутныя хвалі, і вось гэта ўся прыгажосць, пасярод якой сотні розных цікавых месцаў, квестаў, прадметаў і босаў. Агулам тытанічная праца, і гэта безумоўны факт. І безумоўным фактам з'яўляецца яшчэ тое, што перад намі Dark Souls 4. Калі ты толькі бярэш геймпад у свае рукі, ты разумееш, што нічога не змянілася, і гэта тыя самыя душы. Калі ты бярэш геймпад праз 70 гадзін гульні, гэта тыя самыя Dark Souls. Не Bloodborne, не Sekiro. Калі адкінуць вялікі свет іконікаў, у нас ёсць характарыстыкі, якія мы змяняем, як у Dark Souls 3, у нас ёсць шмат рознай зброі, якая можа наносіць як звычайны, так і спецудары, як у Dark Souls 3. Эстусы ХП і МП, як у Dark Souls 3, шчыты, парыраванне і перакаты. Як дзе? Правильно, у Dark Souls 3. Чаго там не было, так гэта крафту і збору пары дзясяткаў незразумелых мне падножных ресурсаў, з якіх, напэўна, нехта і нешта рабіў. Але ж я на пачатку майстраваў стрэлы, а потым увогуле ўсё прадаў. Так, гэта было дададзена праз вялікі свет, і што трэба было яго чым напаўняць, і быў дадатковы сэнс па ім швэндацца. Я калі такое бачу, узгадваю Dragon Age Інквізіцыю, дзе грынт ресурсаў перайшоў проста ўсе межы. Другое – выклік духаў. Насамрэч вельмі карысны, гэта такая магія, што далучае розных прыкалдэсных часовых кампаньёнаў, іх нават можна паклікаць на бойкі з босамі. Спачатку гэта нейкія ваўкі, медузы, шкілеты, а з часам можна знайсці адзін з самых моцных. Ваша уласная копія, і вам скажу, яна добра дапаможа і не раз. І, канешне, гэта не па хардкору, як вам скажуць іншыя, тут, калі ласка, кожны шалее ў гэтым свеце, як таго жадае сам. Забыў дадаць, што яшчэ адметным у соусах заўсёды была механіка выкліку жывых гульцоў на дапамогу ў бойцы ці NPC. Тут гэта таксама ёсць, але духі цяпер выконваюць амаль што іх функцыю, асабліва тая самая копія героя, што валодае вагонам здароўя. І апошняе попел вайны. У зброю можна дадаць розныя спецатакі і загартаваць яе на канкрэтны ўрон. З аднаго боку гэта ўсё нейкія адрозненні, з іншага, за болей чым 10 гадоў інавацыйным і кардынальна змяняючым стыль усё гэта назваць проста не варочаецца язык. Было бы менш пытанняў, калі б Міядзакі сам не гаварыў, што больш не хоча ствараць Dark Souls. Хаця паміж не хачу і не буду ўсё ж ёсць розніца. Гэта цудоўны і я бы, можа сказаў, ідэальны Dark Souls. З вялікім адкрытым светам, шыкоўным дызайнам, стылем, але ўсё той жа праект, у якім я быў шмат гадоў таму. І праз гэта катаўся на арэлях, ад якая прыгожая і разнастайная гульня, да божа, калі гэта духата скончыцца. Як бы імкліва вы не ляцелі на кані, ўсё роўна ўпрэцеся ў душныя і вязкія бойкі, якія мы ўжо бачылі тысячы і тысячы разоў. Любому аматару класічных соусаў гульня павінна зайсці, бо яна такая ж самая. Не трэба думаць, што вялікі свет нешта моцна змяніў, гэта ўсяго толькі тып транспарціроўкі вас ад аднаго замка данжа да другога. Агулам, акрамя колькасці і свежасці кантэнту, нічога новага праект вам не прапануе. Добрае і па сучаснаму
па-сучаснаму якасная анталогія ўсіх соусаў на адным дыску. Але асабіста я стаміўся і на адным з босаў ужо далёка за сярэдзіну, нават не паспеўшы яшчэ моцна ад яго пагарэць, проста выйшаў і больш не ўключаў. Выпарылася ўся матывацыя на гэты бясконцы паход. Нават філасофія пераадольвання, стрыжневая ў праектах, не дапамагла. Босаў тут такая колькасць, што губляецца каштоўнасць перамогі. Ты не разумееш, ці марнаваць табе час на нейкага чэліка, ці важны ён, і ці варта тое, што ты атрымаеш з бойкі з ім. А гульня потым боса табе яшчэ як проста моба можа падкінуць. Пабіся яшчэ раз, проста ў полі. Паўтараемасць босаў у прынцыпе біч гульні паказвае, што распрацоўшчыкам літаральна не хапіла фантазіі запоўніць такі велізарны свет. Імаверна, яго проста трэба было зрабіць больш кампактным. Аднолькавыя цмокі, толькі што рознага колеру магічныя атакі, дзясятак аднолькавых вялікіх пнёў і іншыя босы, якія ўзнікаюць па некалькі разоў. Справа ж не ў дызайне нават, у іх аднолькавыя атакі. Ну і калі вы сустрэнеце іх на новай лакацыі, будуць мець проста болей ХП. Канешне, тут ёсць месца чэлленджу і магутным ворагам, сярод якіх вылучаецца знакамітая нават па мерках соусаў маленне клінок Мікелы, што прынесла болей пакутаў мільёнам, давёўшы іх да вар'яцтва. Першы сур'ёзны бос Маргот не самы складаны ў параўнанні з іншымі, але пасля даволі лайтовага шпацару па пачатковых лакацыях задасць прыкурыць на гадзіну-дзве лёгка, а вось неабавязковых босаў можна мінаць і, напрыклад, прыйсці да іх пазней і літаральна забіць парай тычак праз дысбаланс. Раней перад табой нібыта і не было такога выбару, ты проста ідзеш біцца, бо трэба ісці далей. А тут можна выбраць таго, што табе падыходзіць ці пад настрой. Канешне, і раней былі не абавязковыя босы, але ж іх было меней і кожнага ўспрымаў як, абавязковую частку гульні. Чарговыя замкі адзін з дзясяткаў, замак за замкам і данжанам. Але лакацыі, канешне, вельмі паспрабавалі разнастаіць, і шмат з іх выглядаюць сапраўды фантазійна і прыгожа, нечым згадваючы эпічныя моманты таго ж валадара пярсцёнкаў. Не спяшайцеся называць мяне казуалам, бо выключыўшы Elden Ring, я з задавальненнем інсталяваў Sekiro, націснуў пачаць новую гульню і задыхаў, бо яна не выціскае з цябе паветра. Ці сапраўды пачынаю сябе берагчы, бо нервовыя клеткі, як кажуць, не аднаўляюцца. Я паглядзеў яшчэ дзясятак розных відэа наконт гэтай гульні, і цікава, што тыя, хто, як я, стаміўся ад Элдена, адчулі гэта прыкладна ў тым жа месцы. Прайшоўшы сталіцу, дрэва Эрт, нас зноў кідаюць у чарговай лакацыі, нібыта цяжар будучай бясконцай духаты пасля, як падавалася, набліжэння да фіналу навальваецца на цябе. І ацаніўшы, колькі яшчэ будзе босаў, колькі яшчэ трэба спроб і заходаў, і гэта пасля таго, колькі ты ўжо нагуляў, я на гэта не гатовы. Можа быць, у наступны раз. Адбылося гэта праз, як я казаў, 70 гадзін. Elden Ring для тых, у каго ёсць шмат часу, шмат жадання даследаваць, хадзіць і бадзяцца. Нават без даследаванняў, ідучы па умоўным сюжэце, вам спатрэбіцца прорва гадзін. Паўтаруся, аматарам яна павінна зайсці, бо з'яўляецца ўвасабленнем і пакуль што пікам ідэй. Але гэта ўсё ж такі пятая па сутнасці, аднолькавая, хоць і даведзеная да паўідэальнага стану соус гульня. Bloodborne і Sekiro стаяць асобкам, і падаецца, я проста ад іх стаміўся і чакаю ад фромаў новых і свежых ідэй. Даўно мяне так гульні не выпівалі эмацыйна. З соусамі ў прынцыпе часта так, гэта не праекты для забаў, мінімум не ў шырокім сэнсе. Бо іншаму чалавеку складана патлумачыць, як можна адпачываць, калі ты 3 гадзіны проста мацюкаешся, сціскаеш кантролеры, камусьці ўвесь час пагражаеш адарваць усе яго часткі цела. Гэта не выглядае як адпачынак. Але ж мільёны людзей выбіраюць такі тып гульняў, мільёны людзей любяць не пакуты, а пераадольванне, калі спроба за спробай вядзе да абавязковай перамогі. Увасабленне жыццёвага шляху не меней. І пачуцце ад гэтай перамогі, калі нарэшце зваліў гэтага боса, неперадавальнае. Ды і калі іншыя змаглі, дык я што, руды, не здолею? Склаўшы вынік гэтага відэа ў некалькі сказаў, дык атрымліваецца, што Elden Ring з'яўляецца пакуль што найлепшай з чыстых соусаў, то бок працягам дэмана і 3 частак душ. Увабрала лепшае,
пашырыла магчымасці, павялічыла колькасць контенту у разы і запакавала ў прыгожую сучасную карцінку. Але разам з плюсамі ў вялікай колькасці сюды пралезлі і ўсе душныя моманты. Імаверна, я стаміўся канкрэтна ад гэтай канцэпцыі. Калі вам мала 4 частак, бярыце Elden Ring і гуляйце на здароўе. Калі на апошніх душах вы адчувалі, што нешта пачынае прыядацца, хутчэй за ўсё Elden Ring новай крыві не надасць, але парадуе вока. Ці можа вы ніколі не гулялі ў падобнае, і тады кальцо Элдена можа стаць для вас сапраўдным адкрыццём, складаным з бясконцай колькасцю смерцяў, але адкрыццём. Калі Міядзакі захоча зрабіць нешта новае ў соусах, дык паўтарыць Elden Ring будзе лёгка. Алгарытм стварэння ім вядомы, змяняй толькі сусветы. Зрабіць лепей наўрад ці, бо выглядае, што яны вычарпалі ідэі ў межах паджанру і ўпёрліся ў столь. Апошнім козырам, што можна было дадаць, адкрыты свет, яны і скарысталіся. І хочацца папракнуць, што для вялікага праекта яны маладушна даверыліся старой і праверанай формуле, якую адтачвалі на Dark Souls, вельмі асцярожна дадаўшы ў яе дробныя ў параўнанні з памерамі і колькасцю частак у серыі новаўвядзенні, каб, на жаль, проста добра прадацца. Ну, мінімум не праваліцца. Спадзяюся, адзінае, што ім застаецца ў будучыні, гэта змяняць канцэпцыю, займацца эксперыментамі, з якіх потым выходзіць Bloodborne і Sekiro. Пра новыя іх праекты пакуль нічога не чуваць, але ўжо 21 чэрвеня выходзіць велізарнае, са слоў распрацоўшчыкаў, дапаўненне да Elden Ring Цень дрэва Эрд. Так што у вас яшчэ ёсць час падрыхтавацца да яго, прайшоўшы асноўную частку. А я жа на гэтым буду з вами развітвацца. Спадзяюся, што гэта відэа было цікава. Калі так, папрашу падтрымаць яго вашым шляхетным лайкам ды каментарыям. Думаю, у вас шмат ёсць чым падзяліцца на гэту тэму. Пэўна, не ўсе згодны з маім поглядам, таму чакаю на вашыя меркаванні. Ну і пра што яшчэ падобнага фармату відэа вы бы хацелі ўбачыць на канале. Дзякуй велізарны спонсорам з Patreon і YouTube, што даеце мне магчымасці і час праходзіць такія праекты і рабіць для вас відэа. Калі вы хочаце і маеце магчымасць падтрымаць праект фінансава, спасылкі ў апісанні, і за гэта атрымаеце ранні доступ да відэа на асноўным канале гульнявых навін на канале Відзік. Дзякуй усім за ўвагу. З вами быў Руді і да новых сустрэч.